Стояли они у истоков. Еще база наша находилась, не управление было, там понажная контора на головных находилась. Там коллектива было в районе 200 человек у нас. А сейчас у нас только в цеху, в нашем первом, почти 200 человек. Душэўныя ўспаміны з дзяцінства і расказы бацькі 60-годдзя Беларусьнафты не проста вехаў гісторыі кампаніі, а асабістае падарожжа сям'і Жукавых. На пажоўклых фотаздымках музея тампанажнага ўпраўлення бацька і дзед сённяшніх нафтавікоў. Пачынаючы з 1972 года ён стаў першапраходцам у гэтай галіне. Я первый раз на цементаж попал в 6 лет, меня отец повез на агрегате. Было и вот в памяти оно осталось как-то. Пётр Жукаў – старэйшае звяно нафтавай дынастыі. 37 гадоў без адрыву ад вытворчасці, матарыст тампанажнага ўпраўлення. Ён стаў сведкам эпахальных зменаў. Сучасныя тэхналогіі паскорылі працэс заліўкі скважын у разы, дазволіўшы рабіць тое, што яшчэ гадоў 15 таму здавалася немагчымым. Техника новая по сравнению, как я пришел, что было. Начнем от дорог, скажем так, от состояния подъездных буровых. И до техники то много изменилось, ну, в лучшую сторону. Как бы проще стало в том плане, что сейчас идет такая техника, если раньше на заливку, к примеру, нужно было вот таких вот 5, 6, 12 агрегатов, теперь достаточно 3-4. Ну и как бы объемы быстрее происходят, больше заливок делаем. У вялізным механізме здабычы, дзе кожны вінцік павінен быць на сваім месцы, ёсць тыя, хто бачыць усю карціну цалкам. Брат Пятра менавіта такі чалавек. 27 гадоў працы ва ўпраўленні, з іх 14 пазнае тонкасці аперацый гідраразрыва пласта. Ён памятае, як у 2009 годзе служба складалася ўсяго з 20 чалавек. Сёння гэта амаль 200 прафесіяналаў. Такая трансфармацыя не просто поширение штата, але и новые перспективы. Это более 100 единиц техники, это возможность выполнения 2 огромных операций на 2 разных скважинах одновременно. То есть вот буквально за 10 с небольшим лет данное направление развилось очень стремительно. Ну и продолжает развиваться, так как осваиваем новые технологии, новые подходы, занимаемся трудноизвлекаемыми запасами. 5 гадоў таму у тампанажным управленні з'явіўся яшчэ адзін Жукаў. Сын Пятра Яўген у мінулым годзе атрымаў вышэйшую адукацыю, што адкрыла новыя перспектывы. Малады чалавек сёння працуе матарыстам цэменціровачнага агрэгата на станцыі кантролю і ўпраўлення цэменціравання. Прафесія адказная і патрабуе павышанай увагі, але малады чалавек завярае, гэта не палохае, а наадварот падштурхоўвае наперад. Первое время после трудоустройства было некое внутреннее переживание. Это как-никак работа на большой технике, которая сама по себе представляет угрозу. Также работа с высокими давлениями и опасными средами, которые могут как и навредить человеку, так и привести к летальному исходу. Поэтому на работе приходится быть очень внимательным, сконцентрированным и осторожным, чтобы не допускать ошибок, которые могут быть непростительны. Ад самых вытоўкаў яшчэ ў савецкія часы беларускія нафтавікі былі сімвалам укаранення перадавых тэхналогій. Прычына гэтага – сама зямля Беларусі. Апускаючыся ў яе нетры, спецыялісты сутыкаюцца з прыродай у яе самай складанай форме. Каласальныя глыбіні, высокія трэшчынаватасці, карбанатныя пароды, дзе залягае вуглевадародная сыравіна. Гэтыя унікальныя, часцяком экстрэмальныя горна-геалагічныя ўмовы і сталі тым падмуркам, на якім Беларусьнафта аточвала сваё майстэрства. Бурэнне сёння гэта комплекс рашэнняў, ад вертыкальных ствалоў нафтавікі пераходзяць да гарызантальных траекторый, якія заканчваюцца шматаб'ёмнымі гідраўлічнымі разрывамі пласта. Менавіта такія тэхналогіі дазваляюць асвойваць нават самыя складаныя, цяжказдабывальныя запасы нафты. Лічбы гавораць гучней слоў. У мінулым годзе Беларусьнафта здабыла 2 мільёны тонн нафты і каля 200 мільёнаў кубаметраў спадарожнага нафтавага газу. Але гэта не проста статыстыка, гэта больш чым 350 тысяч тонн прыросту ў параўнанні з мінімальнымі паказчыкамі. Тым не менш, задачы на бягучую пяцігодку дасягнуць гадавога ўзроўню здабычу ў 2 мільёны 300 тысяч тонн нафты. Советский период – это добыча Реческий и Светлогорский район. Практически эти 2 района давали более 90% добычи нефти на территории нашей страны. Сегодня к этим районам активно присоединились такие
районы, как Калинковичский, Октябрьский и Хойницкий, где ежегодная добыча уже сегодня превышает более 100 тысяч тонн в год. З перыяду 60-гадовага існавання Беларусьнафты практычна 35 гадоў аб'яднанне працуе ва ўмовах сучаснай Рэспублікі Беларусь. Александр Ляхаў адзначыў, што прагнозы, якія былі зробленыя ў момант распаду Савецкага Саюза па здабычы нафты ў Беларусі намаганнямі ўжо беларускай дзяржавы і намаганнямі кампаніі ўдалося палепшыць. А формула поспеху простая – захаванне традыцый папярэдніх пакаленняў і нацэленасць на рух наперад па нарастаючай. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».